Прывітанне ўсім яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. У незвычайны дзень, але такі вот у нас ужо атрымліваецца плаваючы графік з нашим выкладчыкам, чалавекам занятым, але тым не менш гісторыкам і палітычным аглядальнікам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Так, дзякуй, што знайшлі ўсё-таки час, нягледзячы на тое, што на выязным семінары, але з Еўрарадыё, як кажуць, вот эфир пропускаць не можна. У нас, спадар Александр, сёння будзе шмат тэмаў таких беларуска-кітайскіх. Ну, шмат не шмат, но як мінімум 2-3 аспекта ёсць звязаныя з гэтым кітайскім накірункам, але давайте, можа быць, пачнем з блізкага вам як выкладчыку. Сёння у Мінск і да Лукашэнкі завітаў, як піша іх тэлеграм-канал Пула Першага, большой кітайскі дэсант. Там зараз значыцца цэлы секретар партійнага камітэта Пекінскага універсітэта. Ну і іншыя прадстаўнікі розных нібыта універсітэтаў Китая. Лукашенко, маўляў, кажа, что такой солидной делегации ректоров топовых учреждений высшего образования КНР у нас еще не было. Это наглядный пример высокого уровня отношений между Беларусью и Китаем. Скажите, ласка, ось с вашего пункту гледжання як выкладчыка, як человека, які звязаны с дзейнасцю ВНУ, умоўна кажучы, все ж таки гэты дэсант, вот что ён означае, якія перспектывы ён нясе, что за гэтым візітам стаіць? Ну, магчымасці, конечно, для супрацоўніцтва яны розныя ёсць, і Кітай у гэтым супрацоўніцтве таксама ён і зацікаўлены. Мягкая сила, яна ж Китаем таксама выкарыстоўваецца распаўсюджванне кітайскай сістэмы адукацыі, кітайскіх уплываў, розных дысцыплінаў, звязаных з Китаем. То бок гэта, безумоўна, Китаю цікава, бо Китай працуе на перспектыву. Гэта цалкам адрознівае, напрыклад, тую ж палітыку Китая ад палітыкі Расійскай Федэрацыі. Бо Расійская Федэрацыя, ну, яна працуе хутчэй на сёння, ну, можа, на заўтра, паслязаўтра. А кітайцы задумваюцца пра тое, што будзе праз 5, 10 і 20 гадоў. І такія дэлегацыі яны пасылаюць у розныя краіны, бо кітайцам выгадна, каб у гэтых краінах, у афрыканскіх краінах, альбо ў азіяцкіх краінах, у Лацінскай Амерыкі, каб там выхоўваліся людзі, якія цікавяцца Кітаем, якія арыентуюцца на Кітай, якія, магчыма, вывучаюць кітайскую мову, якія удзельнічаюць у розных супольных навучальных праграмах, там звязаных з Кітаем. Бо гэта будуць менавіта тыя людзі, якія будуць у будучым вырашаць лёс гэтых краінаў, а калі яны будуць арыентавацца на Кітай, калі Кітай будзе для них шмат што значыць, ну гэта, безумоўна, цікава і добра для Китая. Я думаю, што вось з гэтага пункту гледжання Кітай і ў беларускім напрамку працуе менавіта так, тым больш, што беларускі бок, ён же кітайцаў актыўна запрашае, заахвочвае, вось нават сустрэча праходзіць на такім узроўні. Дарэчы, кітайскіх дэлегацый звычайна, вось я маю на ўвазе універсітэцкія дэлегацыі, іх звычайна на такім узроўні не прымаюць. Там іх прымае, можа, там міністр адукацыі, калегі іх сустракаюць адпаведных ВНУ. І гэта цалкам нармальна, што вось такі ўзровень. А тут вось гэта нават не прэм'ер-міністр, а нават сам Лукашенко. І гэта досыць смешна, насамрэч, і выглядае, калі Пул Першага, ну, вельмі сур'ёзна паведамляе, што у Лукашэнкі сёння былі сустрэчы на такім выдатным вялікім узроўні. З аднаго боку, гэта кіраўнік расійскага МЗС, ну, з кіраўнікамі МЗС звычайна сустракаюцца калегі па МЗС, ўсё ж такі не кіраўнікі дзяржавы. Ну, добра, гэта Лаўроў, гэта асаблівая гісторыя, там хто б з Расіі не прыехаў, Лукашенко заўсёды з імі сустракаецца, гэта даўняя гісторыя. А потым другой навіной там ідзе, што вось гэты кітайскі дэсант, як яны яго называюць, і сустрэча з кіраўніком парткама Пекінскага універсітэта, сакратаром парткама
пекінскага універсітэта. Но безумоўна Кітай гэта камуністычная партыйная дыктатура, і камуністычная партыя гэта інструмент улады і мае вельмі значную ролю ў кітайскай палітычнай сістэме. Таму гэта не просто там кіраўнік парткама, гэта адна з ключавых асобаў у пекінскім універсітэце. Магчыма, і нават і галоўная асоба. Хто яго ведае? Я шчыра кажучы, я не ведаю, якая сітуацыя менавіта у гэтым ВНУ. Ну, ім, канешне, гэта прыемна, для іх гэта прыгожа. Яны такая сустрэча паказвае ім узровень, і гэта, канешне, павага да іх. Іншая справа, ці сустракаецца Лукашенко звычайна, там, не ведаю, з нейкімі рэктарамі расійскіх вузаў, якія ў Беларусь прыязджаюць. Ці вось калі прыехалі б сапраўды вось такі, прыехаў бы дэсант, як яны называюць расійскіх рэктараў, ці сустракаўся бы з імі Лукашенко і казаў тое, што ён кажа. Ну, можа, і не сустракаўся, бо для сябе палячыў бы, ну, гэта не зусім той узровень. А гэта Кітай. Ад Кітая шмат што залежыць у беларускім кантэксце. На Кітай Лукашенко арыентуецца, таму да Кітая трэба паказваць асаблівую павагу. Ну так, да, тут же ж не могли яны приехать сами по себе без санкций товарища Ши, а товарищу Ши надо показать, что вот его людей приветствуют очень так вот с великим гонором. Але давайте зараз звернемся до темы, якую его закранули, адышоўшы от Китая до китайского сателлита России. І вот яна гэты сателлит китайскі накіраваў да свайго сателлита Лукашэнкі Лаврова. Мы з вами на мінулым нашым з вами стрыме абмяркоўвалі гэты візіт, які нам падаўся вельмі дзіўным па вот тым змесце, які публікаваўся напярэдадні гэтага візіта. Там нейкія сустрэчы з саюзам жанчын, нешта там яшчэ такого кшталту. І зараз мы бачым сустрэчу Лукашэнкі с Лаўровым, размовы пра далучэнне Беларусі да ШОС, ўзаемадзейнічанне Беларусі і России на міжнародным трэку, як яны кажуць. Ну і вось цытата: «Мы сегодня добрым странам и добрым народам демонстрируем наши отношения, как должны выстраиваться отношения между государствами». Ну, конечно, человек у цвярозым розуме, вот асабліва гэтым бы, может быть, не ганарыўся и не показываў бы. Поглядите, якія у нас выдатныя адносіны. Мы тут усё, что сказали, загадали с Кремля, усё и робім по их указцы. И это такие адносіны, якія могуць быць і павінны быць прыкладам для вас. Але що ж таки, ацэньваючы, аналізуючы гэты візіт і тое, што там прогучала, і заяўленыя тэмы, ваши высновы, якая ўсё ж таки яго сапраўдная мэта? Як я ўжо мінулы раз казаў, вось гэтыя візіты Лаўрова і прадстаўнікоў расійскага МЗС у Беларусь, яны выглядаюць у пэўным сэнсе недарэчна, паколькі беларусы, ўсё звязанае з Беларуссю, з саюзнай дзяржавай так звязанай, так званай, ну гэта ж не, так бы мовіць, епархія расійскага МЗСу. Расійскі МЗС займаецца пераважна, канешне, пытаннямі садружнасці незалежных дзяржаў, гэта ў іх ёсць, але галоўныя напрамкі ў іх азіяцкія, еўрапейскія, амерыканскія. Сапраўды знешняя палітыка. А што тычыцца вось гэтай гісторыі перамоў з Лукашэнкам, ну Лукашенко ўжо даўно гулец на унутрырасійскім палітычным полі. Так што выглядаюць у гэтыя ўсе перамовы, ну, вельмі фармальны. Ну і тыя заявы, якія рабіў Лаўроў, яны вельмі фармальныя, ну і досыць дзіўныя. Тут яшчэ до 3 ліпеня хапае часу, а ён ужо ўзгадвае, нават віншуе, амаль што віншуе з 80-годдзям вызвалення Беларусі ад нацыстаў. Так што гэта ўсё выглядае вось такі напышчаны неасавецкі фармалізм, там прыгожыя словы, вось там у тым, што вы працытавалі, прыгожыя словы, але вось без нейкага такога сур'ёзнага напаўнення. Тое, што
што я бачыў тое што яны зараз паведамілі, ну добра, ну шосам што будзе Беларусь у ШОС хутчэй за ўсё прынята, но про гэта ж гаворка ішла раней, тут же нічога такога надзвычайнага няма. У мяне ж хутчэй склалася такое ўражанне, што Лаўроў прыбыў, так бы мовіць, у беларускі філіял расійскага МЗС, і што ён беларускі МЗС разглядае вось такога кшталту як філіял свайго МЗС. Вось ён прыехаў туды як кіраўнік, назовем гэта так, кіраўнік МЗС у двукосці саюзнай дзяржавы, сустрэўся з Алейнікам, абмеркаваў, выслухаў ад яго тое, што там Алейнік лічыў патрэбным сказаць, зрабіў свае заўвагі, сустрэўся з галоўным чалавекам на гэтай тэрыторыі, то бок з Лукашэнкам, ну і на гэтым усё скончылася. Гэта не ў першы раз адбываецца, не ў апошні. Я вось калі прыгадваю гэтыя візіты Лаўрова, вось ён прыязджае, гэта абстаўляецца і гэтым разам, і мінулыя разы, ён прыязджае, гэта абстаўляецца такой прапагандысцкай помпай, а калі ты пачынаеш, ну, разважаць, а што гэта было увогуле, дык нічога такога, ну, якаснага не бачна. Ну, і гэтым разам нічога такога не будзе. Ну, вось, паведамілі. Зараз Лаўроў з'едзе, і на гэтым гэта гісторыя скончыцца. Ну, можа быть, да. Давайте звернемся. Дарэчы, вось акурат перад самым пачаткам нашага з вами эфира прыйшла навіна з Гаагі. Міжнародны крымінальны суд выдаў ордер на арышт Шайгу ды Герасімова. Ну, здаецца, даўно пора. А што ж міжнародны крымінальны суд у Гаазе неяк вось тармозіць гэты з выдачай на Лукашэнку? Ну, міжнародны суд у Гаазе, яны ўвогуле сябе паводзяць вельмі супярэчліва. У мінулым годзе галоўнае пытанне для іх відавочна было пытанне вайны Расіі супраць Украіны. Яны гэтым актыўна займаліся, і вынікам сталі гэтыя ордеры на арышт Пуціна і вось гэтага амбудсмена, якая займаецца пытаннямі дзіцяці ў Расійскай Федэрацыі, Львова Белова, вось так падаецца яе прозвішча. Пасля гэтага больш гэтая тэма паступова знікла, і апошнім часам міжнародны крымінальны суд куды больш займаўся сітуацыяй у сектары Газа. Нават былі ж гэтыя пагрозы, і вось гэтага, дарэчы, чакаюць, што будзе выдадзены ордер на арышт прэм'ер-міністра Ізраіля Нетаньяху і міністра обороны Ізраіля Галанта. Ну, пра гэта ўсё кажуць, нават былі паведамленні, што гэта можа быць і нават на гэтым тыдні. Ну, пакуль гэтага няма, але можа і з'явіцца і такое паведамленне. Прынамсі, у Ізраілі відавочна да такога варыянта развіцця падзеяў рыхтуюцца і будуць адпаведна рэагаваць. Тое, што прыйшло сёння, гэта ў пэўным сэнсе сенсацыя, гэтага не чакалі. Вось, пра Шойгу ў тым кантэксце, калі быў у 23-м годзе, калі быў выдадзены ордер на арышт Пуціна, то сапраўды было гэтае пытанне. Ну, а як? Ну, добра. Гэта злачынствы. Так, Путін аддае загады, Львова Белова падкрэслівае, што яна атрымлівае гэтыя загады ад Пуціна. Ну а што расійская армія, злачынствы расійскай арміі, чаму гэта не расследуецца? Чаму гэта пакінута па-за ўвагай? І вось раптам прыходзіць гэтая навіна, ну для мяне, а я сапраўды сачу за гэтай пытаннем, яно стала у пэўным сэнсе сенсацыйнай. Я па шчырасці мушу сказаць, што я не ведаў нічога пра тое, што яны праводзяць расследаванне ў гэтым накірунку, і я не бачыў паведамленняў, што такі ордер можа быць выдадзены. Зараз ён выдадзены. Ён для расійскага боку, канешне, непрыемны, вельмі непрыемны, любы такі ордер непрыемны. Нават калі сёння ў Ізраілі кажуць, што вось будзе выдадзены ордер супраць Нетаньяху, ну будзе выдадзены і будзе выдадзены. Нам усё роўна. Ну нават калі урад кажа, што нам усё роўна. Ну усё роўна, не так ужо яна ўсё роўна. Гэта вельмі непрыемна выглядае.
Таму расійскаму кіраўніцтву, канешне, зараз непрыемна. І калі раней яны, так бы мовіць, адшучваліся і казалі, ну што, за што яны там выдалі? За тое, што мы нібыта ратавалі украінскіх дзяцей, што мы тут толькі добрае рабілі для украінскіх дзяцей, а яны нам за гэта яшчэ і ордары на арышт Пуціна прыдумваюць, то цяпер жа зусім іншае. Абвінавачванні, якія высунуты супраць Герасімова і Шойгу. Гэта тое, як Расійская Федэрацыя вядзе вайну злачынным чынам, разбураючы грамадзянскую інфраструктуру. Гэта фактычна, гэта не проста абвінавачанне гэтым двум асобам. Конечно, было б вельмі добра, калі б гэтыя асобы сапраўды адказалі за тыя злачынствы, якія яны робяць. Але ёсць у гэтым яшчэ больш важны з майго пункту гледжання чыннік. Гэта ордер на арышт, у якім падкрэсліваецца, якім злачынным чынам Расійская Федэрацыя вядзе гэтую вайну. І ў гэтым сэнсе гэта будзе мець і гістарычна і палітычна адпаведныя наступствы. Што тычыцца Лукашэнкі? У мінулым годзе выглядала так, што ордер на арышт Лукашэнкі гэта хутчэй справа часу. Паколькі гаворка ішла галоўным чынам пра лёс украінскіх дзяцей, якіх вывозілі, тое, што беларуская дзяржава ў гэтым удзельнічае, гэта відавочна, трэба і сказаць, што і тыя ж беларускія дзяржаўныя прапагандысты, да што там прапагандысты, нават Лукашенко, яны гэта не хаваюць, яны гэтага не саромяцца, яны аб гэтым кажуць досыць адкрыта і падкрэсліваюць сваю адказнасць. Гэта зроблена не было. Чаму гэта не было зроблена? Я мяркую, што тут пераважна тут не пытанне адказнасці. Я думаю, што матэрыялаў, якія сведчаць супраць Лукашэнкі, Талая, іншых і хапае. Тут хутчэй ўсё ж такі пытанне палітычнае. І тыя краіны, якія маюць уплыў на міжнародны крымінальны суд, тыя ж еўрапейскія краіны ў прыватнасці, яны ў гэтым не зацікаўлены у тым, каб зараз быў выдадзены гэты ордер на арышт Лукашэнкі, бо магчыма сыходзіць з таго, што калі гэты ордер будзе выдадзены, дык Лукашенко пачне яшчэ больш удзельнічаць у вайне на расійскім баку. Але, як мне падаецца, гэта ўсё ж такі хутчэй пытанне часу. Тут рана ці позна гэты ордер ён будзе выдадзены. Ну і вось давайте яшчэ пра тэмы, якія звязаныя з Беларусю, з Польшчай, з Кітаем. Вось такі клубок дзіўны атрымаўся, але давайте ўсё па чарзе. Некалькі дзён таму міністр замежных спраў Польшчы Радаслаў Сікорскі выступіў з заявай пра тое, што наступствамі гэтага чарговага, у тым ліку міграцыйнага крызісу на мяжы беларуска-польскай можа стаць поўнае закрыццё прапускных пунктаў на мяжы Польшчы і Беларусі. Едзе прэзідэнт Польшы Дуда у Кітай. І яшчэ да пачатку гэтага свайго візіта, перад сустрэчай з Сі Цзіньпінем, Дуда кажа пра тое, што адной з галоўнай тэмаў размоў будзе у тым ліку Беларусь, і адпаведна Расія і вайна ва ўкраіне. І Беларусі, міграцыйны крызіс, усе гэтыя небяспекі, якія ёсць. І тут, калі гэта сёння, што ли, раніцай выходзіць прадстаўнік з лукашэнкаўскага боку, які пачынае гаварыць пра тое, Алейнік узгаданы ўжо намі гаварыць пра тое, што тут, канешне, Польша нешта там эскаліравала, нешта начудзіла, вот гэтая сітуацыя на мяжы, это, конечно, тут яны, а не мы тут, як заўсёды, вінаватыя. Але мы ж, мірныя людзі, мы гатовыя вырашыць сітуацыю на беларуска-польскай мяжы, калі Польшча будзе гатова да дыялогу. Звязаныя гэтыя тры падзеі паміж сабой, і ўвогуле ваш аналіз таго, што, да чаго гэта ўся сітуацыя можа прывесці. Думаю, што звязаны. А вось пачаў бы я з Сікорскага, і усім тым, хто хоча сапраўды так сцісла зразумець, што такое Лукашенко, як паводзіць сябе Лукашенко,
у звычайным жыцці, што ў Лукашэнкі ў галаве, я ўсім раю пачытаць успаміны Сікорскага. Але я не памыляюсь, яны былі выдадзены ці ў 16 ці ў 17 годзе, і там у сваіх успамінах Сікорскі распавядае пра візіт, які ў яго адбыўся ў 10 годзе напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў у Беларусь, калі ён прыехаў сумесна з сваім нямецкім калегам Гвіда Вестэрвэлі. Яны паспрабавалі, размаўлялі з Лукашэнкам, спрабавалі падштурхнуць Лукашэнкі для правядзення больш ці менш свабодных выбараў, празрыстых выбараў. Заклікалі яго да супрацоўніцтва з Еўразвязам. Нават там былі зусім канкрэтныя эканамічныя прапановы. І там Сікорскі ў сваіх успамінах ён апісвае гэтыя размовы, што яны пыталіся ў Лукашэнкі, што яны з ім размаўлялі, пра што, як, і што ён адказваў. Ну, калі гэта пачытаць, ты ўсе публічныя заявы, якія робіць Лукашенко там па розным пытанням, у адносінах да жанчын, у адносінах да гомасексуалаў, у адносінах да яўрэяў, да ў каго заўгодна. Гэта не здзіўляе. Там, відаць, была вельмі адкрытая размова паміж Сікорскім, Вестэрвэлі і Лукашэнкам, і яна настолькі, напэўна, шакавала тагачаснага і сённяшняга кіраўніка польскага МЗС, што ён досыць падрабязна гэта апісаў. У яго ёсць вопыт адносінаў з Лукашэнкам, негатыўны вопыт. Яны прыехалі тады ў 2010 годзе з вялікай надзеяй, былі ўпэўнены, што яны могуць паўплываць і прапанаваць Лукашэнку цікавыя рэчы. Іх місія цалкам правалілася, нічога з гэтага не адбылося. І нават быў яшчэ скандал з асабістымі абразамі Лукашэнкі і на адрас Сікорскага, і на адрас Вестэрвэлі. То бок вопыт прысутнічае, як мне падаецца, я уважліва сачу за тым, што Сікорскі з таго часу кажа пра Лукашэнку, як ён выказваецца. Мне падаецца, я разумею, як ён бачыць гэтую сітуацыю. Яго уласны вопыт сведчыць пра тое, што з Лукашэнкам размаўляць і весці дыялог, вось той менавіта дыялог, да якога заклікае Алейнік, сэнсу няма. Бо Вестэрвэлі і Сікорскі сапраўды імкнуліся весці з Лукашэнкам дыялог, каб зразумець Лукашэнку. Нічога з гэтага не атрымалася. Адзіная мова, якую Лукашэнка разумее, гэта жорсткая мова, мова ультыматумаў і мова пагрозаў. Менавіта гэтую мову ультыматумаў і пагрозаў зараз выкарыстоўвае польскі бок. Гэта, канешне, метад цікавы, але тут трэба разумець. Ты гэты метад можаш выкарыстоўваць толькі адзін раз. Калі ты пагражаеш і яшчэ раз пагражаеш і нічога не робіш, то той чалавек, якому ты пагражаеш, ён цябе усур'ёз успрымаць больш не будзе. Я думаю, што Сікорскі гэта разумее. І таму, калі ён кажа, што калі што зачынім мяжу, гэта не значыць, што ён проста вырашыў вось так пагуляць прыгожымі фразамі. Не, я думаю, што ён сыходзіць з таго, што калі беларускі бок не выканае польскія патрабаванні, калі гэты поток нелегальных мігрантаў не спыніцца, калі гвалт не спыніцца на мяжы, ну тады будзе і Польша прымаць адпаведныя крокі. Гэта што тычыцца заявы Сікорскага. Цяпер пераходзім да Дуды. Дуда, як і іншыя еўрапейскія кіраўнікі, шмат у чым нават сённяшняя адміністрацыя Байдена ў Злучаных Штатах, упэўнены, што Кітай у стане сур'ёзна паўплываць і на дзеянні Расіі, ну і тым больш на дзеянні Беларусі як сатэліта Расіі. Мне падаецца, што уплыў Сі Цзіньпіна на Пуціна значна перабольшаны. Так, Сі Цзіньпіну вельмі прыемна, калі там Макрон альбо Шольц кажуць, вось гэта той рэгіён, дзе ў вас асаблівы ўплыў, вы можете паўплываць, вы можете паспрыяць міру і гэтак далей. Так, ён можа і хацеў бы нешта большае зрабіць, але не ўсё, ён не ўсё ў стане зрабіць. Ну не тая гэта сітуацыя, што Сі Цзіньпін сёння можа патэлефанаваць у Крэмль і сказаць: так, разбярыцеся там, каб праблем на мяжы не было. Ён можа выкасаць свае пажаданні. У яго ёсць добрыя аргументы і ў размове з Пуціным, і тым больш у размове з Лукашэнкам. Але гэта не значыць, што ў Кітая хапае ўплыву, каб вырашаць усе гэтыя пытанні. Але польскі бок не размаўляе з Масквой,
не размаўляе напрямую прынамсі публічна з Мінскам і таму аддае перавагу камунікацыі праз Кітай. Я думаю, што Дуда давёў да кітайскага боку сітуацыю, што для Польшчы яна непрымальная і палітычна і ўнутрыпалітычна. Польша выдатна разумее, якія інтарэсы эканамічныя ў Кітаі там ёсць на гэтай мяжы, што Кітай не зацікаўлены ў тым, каб гэтая мяжа зачынілася. Але калі Кітай не зацікаўлены, дык калі ласка, паспрыяйце, паўплывайце на вашых людзей, так бы мовіць. Вось гэтую пазіцыю давялі да кітайскага боку. Кітай, я думаю, зробіць адпаведныя крокі і ў Мінску, і ў Маскве. Але ці зможа Кітай там нешта дасягнуць, тут я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, бо гэтыя праекты на мяжы, гэта весь міграцыйны крызіс, гэта праект расійскі. Ён звязан з знешнепалітычнымі амбіцыямі Пуціна і з упэўненасцю Пуціна ў тым, што міграцыйная праблема можа пагоршыць сітуацыю ў Еўропе, а гэта значыць і знізіць падтрымку Украіны у Еўропе. Лукашенко не больш, з майго пункта гледжання, чым выканаўца ў гэтай сітуацыі. Так што ключы ад усёй гэтай сітуацыі, вырашэння гэтай сітуацыі, гэта Москва і Путін. Ці Путін пойдзе на нейкія там кампрамісы, ці гэты уплывы Кітая адыграюць ролю, просьбы Лукашэнкі, хто яго ведае, паглядзім. Цяпер пераходзім да Алейніка. З Алейнікам там усё проста. Алейнік жа фігура тэхнічная. Што вырашае Алейнік? Алейнік гэта выканаўца. У яго ён не праводзіць нічога самастойнага. Ёсць загады, якія аддае Лукашенко, якія прыходзяць з адміністрацыі прэзідэнта, а беларускі МЗС часам прафесійна, часам не вельмі прафесійна гэта выконвае. Штосьці ў іх атрымліваецца, нейкія візіты Лукашэнкі ў афрыканскія краіны, азіяцкія краіны. Атрымліваецца гэта ў іх. На еўрапейскім напрамку нічога не атрымліваецца. Так што ў дадзеных умовах Алейнік можа сказаць? Адзінае, што ён можа паспрабаваць выйграць час. Польскі ультыматум прысутнічае, выходзіць Алейнік і кажа, давайте паразмаўляем. Давайте вырашым усе пытанні, давайте паспрабуем дыялог. Ён зацягвае, імкнецца забаўтаць гэтую сітуацыю, выцягвае час. Гэта ў яго не атрымаецца, таму што польскі бок ужо выразна сказаў, дыялогу не будзе. Хлопцы, ўсё проста. Вы разумееце, што нам не падабаецца, што нас непакоіць. Мы вам сказалі, што мы ад вас чакаем. Вырашаеце праблему? Будзе мяжа адкрытая. Не вырашаеце праблему? Значыцца, самі вінаватыя. А што тут Алейніку застаецца? Сказаць, што я нічога не вырашаю. Гэта маскоўскія таварышы. На маскоўскіх таварышаў гэта твоя праблема. Таму, канешне, пэўныя аргументы і ён, і Лукашенко відавочна Лаўрову выказвалі. Не зацікаўлены беларускі бок, а ніякім чынам, каб гэтая мяжа зачынілася. І эканамічна не зацікаўлены, і палітычна не зацікаўлены. І можа гэтыя аргументы на нешта паўплываюць, і гэта і Лаўроў не вырашае. Што можа зрабіць Лаўроў? Ён можа гэта ўсё выслухаць, паедзе ў Маскву, напіша там нейкую дакладную запіску Пуціну, а ўжо вырашаць нешта будзе Крэмль. Так, да, тут, конечно, дзіўна выглядае, у тым сэнсе, што можа, нават калі будзе спрабаваць уплываць Сі Цзіньпінь на Лукашэнку, умоўна кажучы. Што залежыць ад Лукашэнку, калі гэта пуцінскія мігранты? С расійскімі візамі людзі там стаяць. І што тут вырашае Лукашенко ў дадзенай сітуацыі, а тым больш, што тут вырашае Алейнік, які выходзіць і прапаноўвае пагаварыць і вырашыць праблему. Як вы слушна заўважылі, праблема вырашаецца вельмі проста. Убіраюцца мігранты з мяжы і ўсё. Яны знаходзяцца ў памежнай зоне. Яны ўжо сваім знаходжаннем там парушаюць законы, дзеючыя законы Беларусі. Яны там сабе ходзяць уздоўж гэтай мяжы калонамі, лясы высякаюць, палкі там нейкія з сабой носяць, што хочуць, то і робяць, і тут ім кажуць, это Польша вінавата, што яны там ходзяць. І зноў жа,
калі Лукашенко кажа, што ён не адзін, што ён не вінаваты ў тым, што ў свеце столькі крызісаў, што хапае жадаючых у афрыканскіх, азіяцкіх краінах, хапае жадаючых патрапіць у Еўропу, калі ён гэта кажа, ён сапраўды мае рацыю. Але гэта ж толькі вонкавы погляд. Калі паглядзець сапраўды, як это ўсё рэалізавана з расійскімі візамі, якія гэтыя людзі атрымліваюць. Дарэчы, я хочу яшчэ раз падкрэсліць, тут трэба гэта мець на ўвазе. Сітуацыя ў тых краінах, з якіх прыязджаюць гэтыя людзі, там не ведаю, Сомалі, Шры-Ланка, Ірак, Сірыя, там сапраўды вельмі дрэнная сітуацыя. Гэтыя людзі не толькі бягуць за лепшым жыццём, яны ратуюць сваё жыццё. Я вам па шчырасці скажу, што напэўна хутчэй за ўсё, калі б я нарадзіўся ў нейкай афрыканскай краіне, дзе ідуць грамадзянскія войны, дзе існуе пагроза там загінуць у любы момант, дзе няма нармальнай сістэмы аховы здароўя, няма аніякіх эканамічных перспектываў і людзі працягласць жыцця ў мужчынаў там недзе 50-55 гадоў, калі ты жывеш у такой краіне, у цябе ёсць жаданне гэтую краіну пакінуць і атрымаць нешта лепшае свайго жыцця. Так што гэтыя людзі імкнуцца ў Еўропу, гэта цалкам лагічна. Але калі яны ўжо знаходзяцца ў Еўропе, то мяжа, якую ахоўвае беларускі бок, гэта дзяржаўная мяжа Беларусі. Ты тут не можаш сказаць, што вось прыязджаюць мігранты, яны там жадаюць пайсці туды і туды, і таму дзяржаўнай мяжы Беларусі для іх няма. Гэта абавязак беларускіх памежнікаў ахоўваць дзяржаўную мяжу Рэспублікі Беларусь. Калі яны гэта не робяць, яны парушаюць свой абавязак. Так што ўсё абсалютна лагічна, і гэтыя ўсе апраўданні яны ніякім чынам не працуюць. Да і польскі бок ён не жадае гэта чуць. Мігранты прыходзяць з Беларусі. Усё, гэта вашая праблема. Вы не ў стане гэта рашыць. Больш таго, вы, напэўна, патураеце гэтаму, вы гэта падтрымліваеце. Што Польшча застаецца ў такой сітуацыі рабіць? Альбо адчыніць мяжу і ўсіх прымаць, альбо зачыняць гэтую мяжу. Таму і кажуць адкрытым чынам, калі вы так сябе паводзіце, адказам нашым будзе зачыненая мяжа. І тут усе гэтыя прапановы Алейніка, яны просто смешныя. Выконвайце свае абавязкі, ахоўвайце мяжу, не будзе праблемаў, ніхто не будзе зачыняць яе. Не будзеце выконваць свае абавязкі, будзе зачынена мяжа. Кропка. Справа-то ў тым, што бачце, яны так кажуць, што у іх не хапае сродкаў фінансаў на тое, каб выконваць сваю працу па ахове мяжы. І тут-то яны правыя, таму што за ўсе гады папярэднія, вот это самае любімае слово прапагандыстаў, самым вялікім-то грантасосам был лукашэнкаўскі рэжым, ён, а не нейкія там дэмакратычныя сілы, апазіцыйныя партыі, НГО, атрымліваў самыя вялікія гранты з захада. А ў лукашэнкаўскім рэжыме самым вялікім грантасосам быў памежны камітэт. Уся інфраструктура на мяжы, асабліва на мяжы з Польшай, з краінамі ЕС, усе гэтыя працы выконваліся за грошы Еўрасаюза. А зараз гэтага няма. І што ж, яны прывыклі, што там все аплочваецца з грошаў Еўрасаюза, а зараз няма, табе на, і няма за што. Такая сітуацыя. Так же гэтая гульня не працуе. Ёсць жа іншыя прыклады ў Еўрасаюзе. Давайте возьмем чалавека, які таксама любіць гуляць у розныя гульні у двукосе з нелегальнымі мігрантамі. Я маю на ўвазе мараканскага караля Мухаммеда VI. Вось ён таксама выкарыстоўвае выдатна гэтую сітуацыю. Калі ён хоча атрымаць нешта дадатковае ад Іспаніі і Еўразвязу, заўсёды пачынаюцца мікракрызісы на мяжы Іспаніі і Марока.
Але яны ўсё ж таки вырашаюцца у Еўропе, разумеюць, ну кёнік, прабачце, кароль для яго гэта такая вось так ён працуе, вось так ён вырашае пытанне. Ну гэта такая мараканская традыцыя, назовем сябе, гэта ў двукосе. Але мараканскі кароль не з'яўляецца ворагам еўразвяза. Мараканскі кароль, у яго аўтакратыя, але ён гатовы да супрацоўніцтва. Да яго ёсць давер. З ім супрацоўнічаюць, яго ведаюць, ён дае слова і ён яго не парушае. І у яго ёсць свае праблемы, але ён еўразвязу зразумелы. Таму ідзе там супрацоўніцтва. Не ва ўсіх галінах, канешне, ідзе супрацоўніцтва. Напрыклад, калі нелегальных уцекачоў, якія не атрымліваюць прытулак з той жа Іспаніі, альбо Францыі, альбо Германіі высылаюць у Марока, там заўсёды ўзнікаюць праблемы, паколькі мараканскія ўлады не жадаюць прымаць гэтых людзей і заяўляюць: не, яны, можа, зусім не з Марока, мы не можам пацвердзіць іх ідэнтычнасць, таму з гэтымі дэпартацыямі заўсёды праблемы, гэта складаны выпадак. А ў астатніх накірунках з Марока еўразвяз выдатна працуе, там ёсць давер. А што тычыцца Лукашэнкі, які давер? Лукашэнку ў Еўропе хранічна не давяраюць. Сікорскі размаўляе з Лукашэнкам такім чынам, таму што ён не бача іншай магчымасці размаўляць з гэтым чалавекам. Ну, спрабавалі по-рознаму, по-добраму, спрабавалі прапановы рабілі, заахвочвалі. Усё гэта прахадзілі. 10-тыя гады ў гісторыі Беларусі, асабліва другая палова 10-х, гэта менавіта такі перыяд. Якія вынікі? Вынік 20-й год, вынік саўдзел у вайне Расіі супраць Украіны, вынік, што сённяшні рэжым, які знаходзіцца ў Мінску, ён варожы у дачыненні да еўразвязу. Ну якія грошы? Ну пра што тут можна сказаць? Калі ў Беларусі зменяцца ўмовы, калі ў Беларусі будзе іншая ўлада, калі будзе давер, і гэтая ўлада будзе схільная да супрацоўніцтва, ну тады я зусім не выключаю, што гэта супрацоўніцтва вярнецца, і тады беларускія ўлады змогуць разлічваць на дапамогу і ў том ліку абсталяванні мяжы, у пытаннях з мігрантамі. Бо гэтае пытанне, яно не знікне, яно ўжо сёння з'яўляецца фактычна галоўным пытаннем: міграцыя і інтэграцыя ў еўразвязе, і сітуацыя не зменіцца ў бліжэйшыя 5-10 гадоў. Дарэчы, а вы разабраліся ўсё, што канкрэтна меў Сікорскі на ўвазе, калі казаў пра закрыццё? Гэта тычылася найперш пасажырскіх перавозак, гэта тычылася можа быць, аўтамабільных грузавых перавозак, ці гэта тычылася і ЖД, чыгункі, таксама грузавых перавозак праз чыгунку? Ну, мне цяжка насамрэч ацэніць. Мне падаецца, што фармулёўкі былі вось такія менавіта для таго, каб беларускі бок ужо сам разважаў пра тое, што можа быць, пра якія наступствы. Бо я вось назіраю з заходняга боку, ўсё часцей у дачыненні да Беларусі і Расіі ужываецца та самая тактыка, якую Путін выкарыстоўвае супраць захаду. То бок там нейкія рэчы прасоўваюцца, робяцца нейкія заявы, яны вельмі супярэчлівыя і процілеглыя, яны там вялікая магчымасць для рознага кшталту трактовак, і пазіцыя Расіі, напрыклад, такая: мы сказали то, што мы вырашылі сказаць, а вы ўжо там самі вырашаеце. Як вы зразумееце, так вы і зразумееце. Якія пагрозы вы там сябе намалюеце, такія пагрозы і намалюеце. Ну вось такім жа чынам, мне падаецца, апошнім часам працуюць і супраць Лукашэнкі і Пуціна. Вось вам пагроза такая і такая, мы нічога удакладняць не будзем, думайте самі, малюйте сябе найгоршыя сцэнарыі, сыходзіце з найгоршага. Я думаю, што сапраўды у сённяшніх умовах надо сыходзіць менавіта з найгоршага, што можа быць зачынена ўсё. Я б яшчэ тут адзін момант падкрэсліў. Пакуль гаворка ідзе толькі пра Польшчу. Гэта, так бы мовіць, польскі ультыматум. Але мяжа з Польшчай, гэта ж не адзіная мяжа Беларусі з еўразвязам. Ёсць таксама мяжа літоўская, ёсць таксама мяжа латвійская. Калі мы уявім сабе, што палякі мяжу зачынілі, міграцыйны крызіс усё роўна працягваецца,
то куды пойдуць гэтыя людзі, яны пойдуць на мяжу латвійскую, яны пойдуць на мяжу літоўскую, бо калі яны ўжо знаходзяцца ў Беларусі альбо Расіі, яны не збіраюцца вяртацца на радзіму. Тыя людзі, якія ўжо прыбылі і ўсё, што ў іх было, аддалі, каб атрымаць гэтую расійскую візу, квіткі на самалёт і прыляцелі, і гэта тыя людзі, якія дзейнічаюць па прынцыпу альбо я ўсё ж такі дасягну сваёй мэты, альбо ну ўсё тады не дасягну. Там нейкага варыянту, што вось я паспрабую, а не атрымаецца вярнуцца на радзіму, шмат хто на гэта не разлічвае. Гэта людзі, якія гуляюць у ва-банк. Гэта сапраўды гульні, гэтыя гульні, калі гэта ўвогуле можна назваць гульнямі ў двукосці на мяжы, яны ў ва-банк. Дык вось, я думаю, што мы атрымаем ланцуговую рэакцыю. Калі палякі зачыняць мяжу, я думаю, што альбо адначасова гэта зробяць і літоўцы, і латышы, альбо яны зробяць гэта праз пэўны час. Ну, што тычыцца зачыніць мяжы, тут сапраўды вы пералічылі шмат варыянтаў. Тут можна гэта зрабіць, можна татальна зачыніць мяжу, можна зачыніць мяжу на неабмежаваны тэрмін. Можна сказаць, а вось мы на 5 дзён гэта зрабілі, альбо на 10 дзён. То бок там магчымасці яшчэ ёсць. Но мы паступова рухаемся да той сітуацыі, падвышаючы стаўкі, калі таму ж польскаму боку сапраўды прыйдзецца нешта рабіць пасля такіх заяваў, калі крызіс не спыняецца, сітуацыя застаецца на мяжы вельмі складана і нават абвастраецца. Калі Польшча ў гэтай сітуацыі нічога не робіць, ну тады Лукашенко становіцца пераможцам, Лукашенко разам з Пуціным, а далейшыя пагрозы іх проста сур'ёзна ўспрымаць не будуць. Гэта ж таксама як з расійскім ядзернай зброяй. Калі яны ў 22-23 годзе пагражалі, ну гэта заўсёды была адразу навіна. Яны пагражаюць, яны могуць выкарыстаць. Сёння, калі там умоўны, не ведаю, Мядзведзеў ці хто заўгодна выходзіць з Володін, можа Лаўроў выходзіць з заявай пра ядзерную зброю, ядзерны канфлікт, гэта нават ужо часта ў прэсу не трапляе, ну таму што прызвычаіліся да таго, што ў Мядзведзева бывае пэўнае абвастрэнне, і ён пачынае там нешта распавядаць пра ядзерную зброю. Ну ці гэта навіна вартая таго, каб яе ўзгадваць? Напэўна, не. І тут вы два вельмі важных моманта закранули. Першы гэта звязаны з тым, што можа быць ланцуговая рэакцыя і следам за Польшчай сваю мяжу закрые Літва. І ну яны ў прынцыпе на гэтым шляху і ўжо і былі, бо там колькі там тых памежных пераходаў засталося дзеючых, 1 ці 2 усяго толькі. Але хоць зараз, то есть гэта магчыма нават калі з улікам таго, што зараз тыя нелегальныя мігранты, якія шлі праз літоўскую мяжу, іх з літоўскага накірунку знялі і кінулі на польскі, што зараз вот іх няма, гэта ўсё адно можа прыняць, Літва можа прыняць такое рашэнне. І другое, я так разумею, што тут пад галоўным, так бы мовіць, галоўнай пагроза ідзе для Калінінградскай вобласці. Бо тады будуць спыненыя нейкія там шляхі доступу транзіту ў Калінінград. Конечно, гэта сур'ёзнае абвастрэнне. Но я думаю, што значыць, мы ж бачым, у нас перад вачыма ёсць прыклад Фінляндыі. Калі тое, што зараз адбываецца на мяжы беларуска-польскай, адбывалася на мяжы з Фінляндыі, Фінляндыя адрэагавала досыць жорстка, і ў іх атрымалася ў значнай ступені спыніць гэты міграцыйны крызіс, бо Расія зразумела, тут фіны не жартуюць. Гэта не тое, што сказалі і не зрабілі. Яны сказалі і зрабілі. А што тычыцца ўсіх гэтых краінаў, і краіны Балтыі, і Фінляндыя, Швецыя, Польша, яны актыўна супрацоўнічаюць, яны абменьваюцца досведам. Я думаю, што калі Сікорскі рабіў гэтыя заявы, ён улічваў досвед Фінляндыі. Но тут, канешне, ёсць розніца, вельмі сур'ёзная, звязаная з Калінінградскай вобласцю ў гэтым кантэксце. І ўсё ж такі ёсць розніца ў стаўленні Расіі да Фінляндыі і да Польшчы. Фінляндыі да Фінляндіі стаўленне, мне падаецца, ўсё ж такі больш паважлівае, чым да Польшчы. Польскія ультыматумы ўспрымаюцца і расійскім кіраўніцтвам, і Лукашэнкам вельмі нервова.
Тут як бы так бы мовіць пытанне прынцыпу адно калі ты атрымліваеш там ультыматумы не ведаю ад Германії і Францыі якіх лічаць усё ж таки сур'ёзнымі дзяржавамі а другое калі ты атрымліваеш ультыматумы ад Польшчы якая і Мінскам і Москвой разглядаецца ў якасці амерыканскай марыянеткі і мы ж ведаем что калі сітуацыя на мяжы раптам палепшыцца прычым так істотна палепшыцца і будуць вынікі ад гэтага ультыматума сікорскага і будуць вынікі ад гэтага візіта Дуды у Кітай, то польскі бок безумоўна у ўнутрыпалітычнай дыскусіі гэтыя тэмы выкарыстае і скажа ну вось глядзіце мы тут Лукашенку месца показалі яго і адразу сітуацыя палепшылася мы з кітайцамі паразмаўлялі і адразу сітуацыя палепшылася так што мы перамаглі гэта будзе таксама разумела выкарыстоўвацца ну а ці можа Лукашенко з Пуціным разам пагадзіцца на тое каб у Польшчы так гэта выкарыстоўвалася і ў Польше абвесцілі што яны пацярпелі паразу ў міграцыйным крызісе ну не ведаю я б не перабольшваў канешне значэнне гэтага медыйнага фактару але ён таксама мае пэўную ролю і другі момант які вы заўважылі калі ўсё ж таки мы сутыкаемся сітуацыяй гэтай вот выбару ва-банк калі чалавек вырашае эміграваць і патраціў усё што ў яго было у яго няма магчымасці шансу намеру вяртацца і вот межы перакрытыя что далей то есть усе гэтыя тыя мігранты якія імкнуліся потрапіць на захад зараз застаюцца дзе ў Беларусі ідуць працаваць на лукашэнкаўскія кароўнікі Ну гэтае пытанне что далей яно ж вельмі актыўна задавалася асабліва у кантэксце сітуацыі ў сектары газу калі вылучаліся там рознае ішло абмеркаванне праектаў наконт таго што людзі з сектара будуць паступова накіроўвацца ў Расію а потым у Беларусі спрабаваць пераходзіць гэтую мяжу ў еўразвяз это такі сцэнарый ён сярод спецыялістаў у галіне міграцыі заходніх ён вельмі актыўна абмяркоўваўся напрыканцы мінулага году там былі нават вось праекты вылучаліся як гэта можа быць арганізавана з дапамогай Егіпта што гэтыя людзі спачатку з сектара патрапяць у Егіпет а потым з Егіпта прыляцяць у Москву а з Москвы у Мінск і гэтак далей да гэтага не дайшло вось думаю не дайшло перш за ўсё таму што Египет не жадае удзельнічаць у таких проектах бо удзел у таких проектах можа скончыцца для Египта вельмі сур'ёзнымі праблемамі эканамічнымі санкцыямі спыненнем эканамічнай дапамогі з боку еўразвяза гэта ўсё тое што Египту зусім не трэба а яшчэ один момант яшчэ один аргумент які выказваўся ён быў менавіта такі што калі ўсё ж таки гэтыя людзі прыедуць у Беларусь і паспрабуюць штурмаваць гэтую мяжу а палякі літоўцы латышы іх не прапусцяць што ў гэтым выпадку будзе рабіць Лукашенко што будзе рабіць Путін ну накіраваць людзей якія ўжо знаходзяцца ў цябе накіраваць іх у сектор газа ну гэта ўжо немагчыма гэта у цябе ўжо так не атрымаецца гэта лагістычна немагчыма з іншымі краінамі ну гэта таксама складана там накіраваць людзей у Сірыю ты можаш накіраваць конечно людзей у Сірыю у Афганістан да талібаў куды заўгодна але толькі ў тым выпадку калі адваротны бок згодны гэтых людзей прыняць а тыя ж самыя талібы яны асаблівай цікавасці да тых людзей якія вяртаюцца з Афганістана яны не праяўляюць і гэта лагічна бо тыя людзі якія бягуць сёння з Афганістана гэта ворагі под панаваннем талібаў то бок калі ты людзей ужо прыгнаў пазбавіцца гэтых людзей ну гэта такая непростая справа ну Лукашэнкі гэта атрымалася дарэчы трэба сказаць ну там трэба у 20 я маю на увазе 21 год калі ён прайграў міграцыйны крызіс мігрантаў не прапусцілі і ў выніку іх накіравалі пераважна ў іракскі Курдыстан але гэта была такая кампактная гісторыя усё ж таки гэта быў Курдыстан там можна было дамовіцца з іракскімі
беларускім кіраўніцтвам, з кіраўніцтвам Курдыстана, то бок лукашэнкаўскі бок гэтую праблему рашыў. Сёння ж мы маем зусім іншую гульню. Гэта не 21 год, калі там была з галоўным чынам Курдыстан і Сірыя. Гэтым разам ідуць сапраўды з усяго свету. Калі мы паглядзім на статыстыку нямецкай федэральнай паліцыі, якая рэгіструе тых людзей, якія праз гэты беларускі шлях дабраліся праз Польшу ў Германію, дык там геаграфія вельмі шырокая. Там і Шры-Ланка, там і Афганістан, там і Сірыя, там Іран, там Эфіопія, Эрытрэя і гэтак далей, і гэтак далей. То бок такую колькасць людзей, калі іх сапраўды будзе многа, іх накіраваць у гэтыя краіны, каб гэтай краіны іх яшчэ і прынялі, гэта будзе непроста, і гэта сапраўды рызыка для Лукашэнкі. Хацеў бы, добра, давайте, можа быть, звернемся да іншых тэмаў, бо не так шмат часу засталося. Мяне сёння вельмі здзівіла і парадавала за лёс чалавека навіна, якая прыйшла з Беларусі. Ну вот, дасягнуў поспеху, быў нейкім невядома чым, нейкім абы што суддзём нейкім у Польшчы, а стаў цэлым супрацоўнікам Белта. Я кажу пра гэта суддзю Шмідта. Прапаганда займела новага супрацоўніка выдатна. Зараз ідзе смена на замену туру з гэтым самым азаронкам. Гэта сапраўды з суддзёй Шміта, які раптам стаў польскі суддзя, які стаў беларускім журналістам. Гэта сапраўды вельмі цікавая гісторыя. Я думаю, дарэчы, досыць непрыемная гісторыя для Романа Пратасевіча. Усё ж таки Роман Пратасевіч, ён як-ніяк, ён прафесіянал. І як жа так атрымліваецца? Думаю, што Роман Пратасевіч быў бы і не супраць папрацаваць у беларускай дзяржаўнай прапагандзе, калі б былі такія прапановы. Дык вось пра прафесіяналы сапраўды не запатрабаваныя. А вось суддзя Шміт, ён прыехаў і раптам вырашыў зрабіцца такім журналістам, будзе, наколькі я разумею, там браць розныя інтэрв'ю, і, напэўна, там будуць добрыя паказчыкі, паколькі Белта яна схільная для таго, каб накручваць паказчыкі пра праглядаў і іншае. Вось. Такі забаўны, канешне, выпадак. Вясёлы, я б нават сказаў бы. Савецкая традыцыя, дарэчы, у савецкія часы таксама хапала вось тых самых перабежчыкаў, якія вярталіся з-за мяжы, якія потым рабілі кар'еру у савецкай прапагандзе, асабліва ў савецкай прапагандзе разлічанай на міжнародную аўдыторыю. Я думаю, што ты інтэрв'ю, якія будзе рабіць Шміт, яны хутчэй за ўсё будуць з такім вось польскім ухілам. А калі вярнуцца да таго ж савецкага прыклада, ну ёсць вельмі вядомая гісторыя чалавека, які так разам з зям'ёй яшчэ досыць маладым чалавекам вярнуўся і зрабіў добрую кар'еру, вельмі добрую кар'еру у савецкай прапагандзе, а потым і ў расійскай журналістыцы. Я маю на ўвазе вядомага, нават славутага расійскага журналіста Владзіміра Познера. Гэта такая гісторыя. Ну, канешне, суддзя Шміт, ён новым беларускім Познерам не стане, гэта зразумела, але паглядзім, што яны там змогуць ім зрабіць. Думаю, гэта такі новы прапагандысцкі праект. Так, яны звярнулі пэўную увагу на гэта. Бачыце, вось мы нават размаўляем пра гэта, але сур'ёзнага поспеху там не будзе, паколькі, ну, шчыра скажу, суддзя Шміт, ён упэўнена, былы суддзя, также корректно будет сказать былы суддзя Шміт, ён у якасці інтэрв'юе, у якасці чалавека, які дае інтэрв'ю, не выглядае упэўнена. А калі ён ужо зробіцца інтэрв'юерам, ну я там, шчыра кажучы, на журналісцкія шэдэўры не разлічваю. Ну, я думаю, что яго кар'ера у Белце будзе мець такі ж самы вынік, як зараз вось кар'ера по того ж узгаданага вами Пратасевіча, які вось нібыта зараз адкрыў свой YouTube канал, пачаў там нешта там гаварыць, звяртацца, але праглядаў 2,5 чалавекі, якія зараз, і потым якія нават тыя сышлі. Я хацеў бы вот яшчэ да прапаганды коротко, мяне вельмі, так бы мовіць, ну
непрыемна здзівіла, хаця что тут уже здзіўляцца, сітуацыя ў Брэсце, калі там нейкія незразумелыя, невядома хто з нейкімі уласаўскімі трыкалорамі і з рашысцкай засімволікай стаялі ў Брэсце. Мясцовыя жыхары падышлі і вельмі інтэлігентна спыталіся, што яны вось гэтым хочуць вот паказаць, прадэманстраваць, давесці, вот што, якая мэта. Ну і гэта потрапіла ў соцсеткі, гэты відос вот з гэтымі вот вельмі кароткімі, то есть не было там ні абразаў, там ні спробаў там нешта там даказаць, яшчэ што, просто пытанне і ўсё. І губазікі, ну это ж на стражы всегда закона і парадка, кінуліся разбірацца ў гэтай сітуацыі. І, конечно, яны не разбіраліся ў тым, ці былі дазволы ад мясцовых уладаў на правядзенне пікетаў ці масавых мерапрыемстваў у гэтых вось незразумелых рускамірцаў з фашысцкай сімволікай, а пачалі затрымліваць тых людзей, якія задавалі пытанне. І тут мне не дзеянні губазікаўцаў гэтых у прынцыпе цікавяць і здзіўляюць, што ад іх чакаць, ад гэтых рускамірскіх галоў. А сам факт, вот тое, што гэтыя з зэтамі ходзяць па беларускіх гарадах, гэта сведчанне чаго? Гэта сведчанне таго, што гэтая расійская спецыяльная ваенная аперацыя, яна прысутнічае ў Беларусі, Беларусь з'яўляецца яе часткай. Як ставіцца да адэптаў рускага міра, мне падаецца, пакуль яшчэ на дзяржаўным узроўні канчаткова не вырашана. З аднаго боку ёсць рускамірскія актывісты, якія нават подвергаются пераследу. С другого боку, демонстрация такой символики з'яўляецца абсолютно непроблематычнай, і хутчэй под рэпрэсіяй трапляюць тыя людзі, якія робяць заўвагі, нават у тым выпадку, калі гэтыя заўвагі маюць такі нейтральны характар. Але ўвогуле, конечно, гэта не здзіўляе. Я б тут нават прывяду такі прыклад. Мне апошнім часам давялося размаўляць з шэрагам украінскіх уцекачоў у Германії, якія ў апошнія месяцы вярталіся на радзіму, а менавіта на тыя тэрыторыі Украіны, якія знаходзяцца зараз пад расійскай акупацыяй. Патрапіць на гэтыя тэрыторыі, ну, магчыма, толькі праз Беларусь, а потым ідзе, зразумела, шлях далейшы у Расію. Камусьці з гэтых людзей атрымалася, у іх атрымалася патрапіць, там у той же Марыуполь, у кагосьці зусім не атрымалася, іх спынілі у Расіі, і потым яны мусілі вяртацца. Што цікава, яны ўсе распавядаюць, кажуць, 3-4 чалавекі, з якімі я размаўляў, усе кажуць адно і тое ж. Іх спыняюць на беларускай мяжы, і потым з імі выводзяць іх з аўтобусаў і з імі вядуць размовы. Прычым размовы, якія там вядуцца, яны ўсе падкрэсліваюць, што вядуць людзі, якія вядуць з імі размовы, не прадстаўляюцца. Ну, хутчэй за ўсё гэта мне падаецца, што працоўнікі беларускага КДБ, магчыма і не. Меня цікавіла ў гэтым, ці гэта расіяне, ці не. Яны ўсе падкрэсліваюць, усе кажуць, што гэта не расіяне, што гэта беларускі бок. Ну, добра, беларускі бок. Так вось пытанні, якія там задаюцца гэтым людзям, гэта пытанні, якія выключна тычацца Расіі. Як вы ставіцеся да Пуціна? Як вы ставіцеся да расійскай вайны? Потым ідуць ужо звычайныя, так бы мовіць, беларускія рэчы, давай тэлефон, есть у тэлефоне тэлеграм і іншае. Мне сапраўды гэта было цікава. Я гэтым людзям задаў пытанне, ну добра, ну а пра Лукашэнку, пра стаўленне да рэжыма Лукашэнкі, стаўленне да падзеяў у Беларусі. Такія пытанні ёсць? Не. Такіх пытанняў няма. То бок пытанні, якія ставяцца, калі гэтыя людзі, ну, яны кажуць усе прыкладна аднолькавыя, таму я не ведаю, чаму яны павінны былі хлусіць альбо казаць неправду. Тыя пытанні, якія задаюцца, гэта пытанні звычайна расійскія, якія, в прынцыпе, не адрозніваюцца ад тых пытанняў, якія потым гэтым жа людзям задаюць, калі яны трапляюць на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. Но ёсць адно адрозненне, і яно мяне таксама не здзіўляе. У Беларусі, як кажуць гэтыя украінскія уцекачы, да іх стаўленне больш паважлівае, больш карэктнае і больш ветлівае, чым у Расіі.
Ну так, але гэта сведчанне того, что, як вы там сказали, Лаўроў прыязджае у філіал расійскага МЗС, які знаходзіцца у Мінску і называецца чамусьці МЗС РБ, а КДБ, відаць, гэта даўно ўжо, прычым філіал ФСБ. Так что тут таксама асабліва здзіўляцца няма чаго. Да, тут прапаганда выклала недавно ролик, які типа с нейкім ананімным дальнабоем, які з жахам расказвае, як перасякаючы польскую мяжу, польскія таможеннікі там ці памежнікі там ці хто там яшчэ праверылі ў яго телефон. То есть то, что так званые белорусские помежники, те там люди у цивильным не называются, али проверяют ва ўсіх фактично телефоны, это как бы, ну, это другое. А тут это ужас-ужас. Это, конечно, вельмі цікавы прыклад. Гэта мне нагадала тыя крыніцы з савецкай прапаганды, якія я вывучаў. Савецкая прапаганда 30-х гадоў, тое, што там пісалі пра становішча у Германії, якія жахі адбываюцца там у Трэцім рэйху, сапраўды адбываліся жахі, але калі параўнаць там у розных накірунках прысуды, якія даваліся ў нацысцкай Германіі, напрыклад, за абразу таго ж Гітлера, і параўнаць з тымі прысудамі, якія былі ў Савецкім Саюзе, там калі ў Савецкім Саюзе 10 гадоў у савецкім гулагу гэта і лічылася яшчэ такім, ну, досыць стрыманым прысудам, то, конечно, что тут скажешь. И в этой советской пропаганде с таким жахом описывался, что, вот глядите, у Германии за образу Гитлеру дают там 1,5 года. Альбо 2 гады чалавек павінен правесці за кратамі. Вось я пра сябе думаў, калі гэта чытаў. Вось тыя людзі, якія жылі ў савецкай рэчаіснасці і ведалі, што ў іх там знікаюць родныя, сябры, калі яны вось гэтую прапаганду глядзелі і там ім тлумачылі, а вось там нацысты робяць тое, і яны параўноўвалі, дык іх параўнанні яны хутчэй за ўсё ў такім выпадку былі ўсё ж таки на карысць нацыстаў, у тым сэнсе, што вось глядзіце, яны там таксама, канешне, у іх там дыктатура, яны караюць, там можна патрапіць за краты, но там жа не такія прысуды, як у нас. Тут ўсё ж таки з прапагандай тут такая справа. Ну, гэта адбываецца, калі прапаганда не рэфлексуе, калі яны просто займаюцца нейкімі эфектамі і не ў стане пралічыць хаця б нейкія крокі. Ну так, тут як у этом самом, як у тым савецкім анекдоце про тое, что у нас таксама можна выйсці на Чырвоную плошчу і крычаць «Долой Рэйгана». На завяршэнне, ситуация ў Дагестане, як вы яе ацэньваеце? З гэтай сітуацыі ў Дагестане, калі там ужо не займацца падрабязнасцямі і акалічнасцямі, яна яшчэ раз прадэманстравала насамрэч слабасць пуцінскага рэжыму. Пуцінскі рэжым вонкава выглядае маналітна. Но вось мы атрымліваем раз-пораз тыя сігналы, ідуць падзеі, якія заставляюць задумацца, а ці гэта так насамрэч? Мінулы год гэты мяцеж Прыгожина, і то, як Прыгожин, так бы мовіць, дайшоў амаль да Москвы, не сустракаючы там нейкага супраціву. Потым спроба яўрэйскага пагрому у тым жа Дагестане, у Махачкалінскім аэропорту. Крокус, теракт у Крокусе і бездапаможнасць расійскіх спецслужбаў, якія не здолелі прадухіліць. Зараз гэтае нападзенне, якое нават расійскі бок ужо афіцыйна не прыпісвае ўкраіне і мусіць сказаць, што гэта ісламскія тэрарысты, якія дзейнічаюць на тэрыторыі Дагестана, і гэта не проста там нейкія тэрарысты, якія адкульсьці прыбылі, гэта тыя людзі, якія там жылі, і напэўна там куды яшчэ больш ёсць людзей з такімі настроямі. То бок у Расіі ёсць вельмі сур'ёзныя праблемы, асабліва на Каўказе, асабліва ў Дагестане, і верагоднасць таго, што сітуацыя там для Расіі пагоршыцца, яна насамрэч прысутнічае. І тое, што міжэтнічныя, міжрэлігійныя і іншыя канфлікты, яны нікуды не падзеліся, яны прысутнічаюць, і пуцінскі рэжым іх не вырашае. Гэта ўсё паказвае, што сітуацыя ў Расіі зусім такая нестабільная і не такая маналітная, як гэта бы хацеў прадэманстраваць Пуцін. Так, у нас амаль 1500 гледачоў зараз на канале. Карыстаючыся момантам, я заклікаю ўсіх не адыходзіць далёка ад экранаў. А 18 гадзіне по Мінску
17 гадзіна по Варшаве. У нас у эфіры будуць гарачыя дэбаты паміж Александром Кныровичем і Андреем Курэйчыкам. Сойдутся, як кажуць, пламя і яшчэ больш гарачае пламя, так что не адыходзьце далёка. Ну і я нагадываю усім, что варта подписаться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, YouTube канал по прыкладзе Розы Турарбекавай ён яшчэ сабе не завёў, але думаю, что ідзе до гэтага справа, але пакуль на телеграм-канал спадара Александра подписывайтеся, але не забывайтеся про бяспеку, тому что, ну, як это і павінна быць у хорошага чалавека, прызнана экстрэміскім, як і YouTube канал Еўрарадыё. Таму калі бяспечна, подписывайтеся, расшэрвайце, ставьте падабайкі, націскайце на званочак, пішыце каментары і прыходзьце на дэбаты Кныровича і Курэйчыка, дзе будзе і галасавалка і ўсё астатняе. Дзякуй вялікі, спадар Александр, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.